Маленькі Жан захварэў, кашаль і высокая тэмпература. Дакладны дыягназ – трахеіт. Зараз хлапчуку пад наглядам бацькоў застаецца сумленна выконваць усе неабходныя рэкамендацыі, і хвароба адступіць. Дети никогда не боятся хороших врачей. Они чувствуют доброту. Правда же? Мы давно обслуживаемся на этом участке. Наша врач Марина Вячеславовна, которой мы очень довольны, которая действительно настоящий доктор, педиатр от Бога. Поликлиника очень хорошая, очень красивая, очень оборудованная, поэтому и на уровне и обслуживания. Педыятру Марыне Вострай удзячна не адно пакаленне маленькіх пацыентаў і іх бацькоў. Свой жыццёвы выбар доктар зрабіла яшчэ ў 9 класе. У сям'і шмат медыкаў. І за 4 дзесяцігоддзя не расчаравалася. Галоўным сакрэтам сваёй прафесіі Марына Вячаславаўна лічыць любоў. Любить профессию, любить детей, помогать им и видеть результат своего труда. Есть дети тяжелые, начинаем лечить, думаем, переживаем. И эффект наступает, и это большая радость для врача. Нравится, что в таком коллективе работаю. Может, столько бы не задержалась, если бы не было такое окружение коллег. Работаю с медсестрой уже тоже 38 лет, с Марией Егоровной. Быць здаровымі маленькім пацыентам дапамагаюць каля 90 дактароў і больш за 230 прадстаўнікоў сярэдняга медыцынскага персаналу. Вось ужо некалькі гадоў прыём хворых урачы ажыццяўляюць у новым будынку паліклінікі. Доўгі час медыцынская установа працавала па розных адрасах. І зараз тут самыя сучасныя ўзоры абсталявання для дыягнасціравання і лячэння 32 тысяч хлопчыкоў і дзяўчынак. Открылась и спелеокамера, и установили рентгенаппарат. Широко развивается информатизация учреждения. В составе поликлиники работает медицинский блок санаторной школы-интернат для детей, больных сколиозом, с нарушением осанки. Конечно, развивается наша реабилитация, какие-то новые технологии, методики вводятся. Адзін з прыкладаў новых тэхналогій – аптычны тапограф. Дзякуючы яму можна праводзіць сучасную дыягностыку захворванняў пазваночніка. Наше это оборудование, в первую очередь, оно безопасное для детей, то есть это не рентген, это как сканер, то есть свет, проекцию спины световую делает. Это безопасно, это достаточно быстрое обследование. Самый главный плюс – это можно отследить в течение роста ребенка за его здоровьем его спины. Число, в принципе, детей с проблемой опорно-двигательного аппарата растет, то есть гиподинамия. Актывізуецца і профільная работа. Створана школа дыябетыка, цэнтр для падлеткаў «Разам» і шмат іншага. Когда есть контакт мамы с доктором, тогда будет точно успех. Потому что педиатрия – это, в общем-то, профилактическая направленность. Мы с первых дней всегда рассказываем, как нужно сделать, а потом уже вносим коррективы, когда случаются те или иные болезни. За 5 дзесяцігоддзяў дзіцячая паліклініка неаднаразова станавілася лепшай, але галоўным багаццем, кажуць тут, заўсёды заставаліся і застаюцца прафесійныя кадры. Справляетесь с очень ответственными задачами, а с учетом демографии нашего города, благоприятной демографии, нагрузка на вас все время возрастает, все у вас получается. Со своей стороны обещаю, что и дальше в поле зрения городской власти мы будем держать ваше заведение, мы будем помогать в силу возможностей бюджета, и на самом деле это наш приоритет. Яўгенія Мароз, Раман Філюсіш, тэлерадыёкампанія «Брэст».